Домик добрай казкі. Слухай і ўяўляй. Вікторыя Карась. Куфэрак дзіўных гісторый. Увага, бацькі вярнуліся, хавай мабільнікі! Гучна скамандаваў пяцікласнік Ян сваёй малодшай сястры Яначцы, як толькі пачуў гоман каля ўваходнай дзверы. І абодва віхрам панесліся да свайго двухпавярховага ложка ў дзіцячым пакоі. Старэйшы хутенька залез наверх, схаваў свой тэлефончык пад падушку, хітра з галавой накрыўся коўдрай і тэатральна, амаль па-галівудску прыкінуўся спячым. Тое ж самае зрабіла малая. Тата зачыніў дзверы на замок, зняў боцікі з гадавалага Алесіка, які ў голас барматаў «Ам, хіба есці хацеў», занёс торбу з прадуктамі да кухні, вымыў з мылам рукі і ціха на дыбачках скіраваўся да дзяцей. «Толькі не варушыся!» – прашыпеў Яначак. «Добра, я сама цішыня. Не бач на мяне і зусім не чутно». Татачка, канешне, выразна пачуў родны дзіцячы шэпт, заўважыў, як летні скоча коўдра на старэйшым, як перабірае пальчыкамі ног яго ягадка, так ён заве сваё дзяўчо. Але зноў, як і заўсёды, вырашыў падыграць. «Во даюць! І сапраўды дрыхнуць, і ляглі самі, і нават не спрачаліся. Малайцы? Ага, дрыхнуць. Самі. Хочаш, пакажу фокус?» Матуля дастала з кішэні свой мабільны і набрала нумар Яна. У гэтую ж хвіліну пад яго падушкай стала раўсці нейкая сучасная моладзевая мелодыя. Здаецца, пра якісьці надта модны аўтамабіль. Ну вось, і зноў раскусілі. Хлопец павольна скінуў з сябе коўдру, перакінуў свае доўгія ногі праз борцік ложка і скокнуў на падлогу. Тут жа захіхікала дзяўчынка. І было з чаго. Апошні час старэйшы брат здаваўся ёй надта цыбатым. Адныя бясконцыя ногі, як у бусла. Так яна яго і дражніла, Янка бусел. А той у адказ сварліва скаліў зубы і паказваў кулака, маўляў, «Бойся мяне, зараз як трэсну!» Вось толькі малая не баялася. Добры яе Яначак, хоць і даволі шкодны. На некалькі часоў па справах ад'ехалі, а вы зноў тэлефоны, засмуцілася мама. Ну мы ж прасілі. І добра, каб што карыснае. Дык нейкія ж бязглуздыя відэа глядзіце. Малы Алесік пацягнуў ручкі да Яна і шчодра прапанаваў паспрабаваць яго ўжо пажаванае пячэнне. Такое слізкае і мокрае, як сапраўдны смоўж. «Фе!» – у голас скрывіліся малыя. «Дзякуй, малыш, але даядай сам». «Тата, ну скажы хоць ты, ну сёння ж субота, выхадны, заўтра не трэба прачынацца зранку. Чаму нельга правесці ў смартфоне цалюткі дзень? Усе мае сябры так робяць». І Ян не на жарт раззлаваўся. Па-першае, ты не ўсе. Ты – гэта ты. Па-другое, тады, можа, хай кожны з нас замест цікавых сумесных вечароў абярэ мабільнікі і інтэрнэт? Во карціна, двое дарослых і дзеці па розных пакоях, як зомбі вытарашчыліся ў экраны смартфонаў. Добра, што Алесіка яго яшчэ няма. «А супраць інтэрнэту ты што маеш?» – уціснулася ў размову Яначка. «А нічога. Акрамя таго, за інтэрнэт, ды і ўвогуле за сучасныя тэхналогіі я абедзвюма рукамі. Але час другі ў тэлефоне і цэлы дзень там гэта розныя рэчы, разумееш? Ва ўсім павінна быць мера». «Тут не паспрачацца», – сур'ёзна адзначыў тата, паправіўшы на носе свае акуляры, а затым сеў на ложак. Малая тут жа запаўзла да яго на калені, утульна, нібы кошка, прымасцілася, паклаўшы галаву на плячо. У момант у тата на ручках апынуўся і задаволены Алесік, а за ім, нясмела паглядваючы з-пад ілба, пераступаючы з нагі на нагу і трохі саромячыся, Янка буслік. «Давай сюды і ты, мой маленькі дарослы сын. Ведаю, ты ўжо велькі. Але пакуль вы ўтрох хоць ужо і са скрыпам змяшчаецеся ў мяне на каленках, дык чаму б не пасядзець так?» І ўсе ўпяцёх заусміхаліся. А Алесік нават запляскаў у далоні. «Добра, прыйшоў час адыходзіць да сну. І зараз па-сапраўднаму. Без казкі спаць не будзем». Яна ўзняла указальны пальчык угору і паляцела да паліцы з кніжкамі. «Гэту чыталі, гэту таксама, а гэту ўвогуле разоў 5. Тата, а ў нас ніводнай непрачытанай казкі не засталося. Зноў прыдумаем сваю». «У мяне ідэя», – натхніўся татачка. «Сёння мы прыдумаем не звычайную казку, а самую, што ні на ёсць, дзіўную, самую немагчымую і неверагодную ва ўсім свеце.
Яна павінна быць максімальна дзівачлівай, нерэальнай і непраўдападобнай. У ёй усё павінна быць дагары нагамі, нават крыху па-вар'яцку. Ніякай логікі, толькі фантазія. Згодны? Ну, хто пачне? Ой, татачка, а пра куфэрак мы забылі, пра наш куфэрак дзіўных гісторый. І тое праўда, без куфэрачка ніяк. Тата перадаў у маміны рукі амаль спячага Алесіка. Хутка падышоў да шафы і зняў з верхняй паліцы невялікую драўляную скрынку. Старую і несамавітую, сям-там паедзеную жучкамі, але клапатліва ўратаваную. На першы погляд зусім бескарысную, быццам хлам. Аднак гэта толькі знешне. На самой справе для ўсёй сям'і скрыня была сапраўднай каштоўнасцю. Яе спрэзентавала татачцы яго бабуля, калі таму было 5 год. З таго часу тут сталі жыць казкі, гісторыі, сакрэты і сны. Несумненна, толькі ў фантазіі тых, хто пра скрынку ведаў. Сямейная тайна, так сказаць. Калісьці тата з бабуляю прыдумалі разам столькі ўсяго чароўнага. І кожны раз пасля гэтага яны рабілі выгляд, што бяруць казку ці гісторыю рукамі і змяшчаюць унутры скрынкі. Для ўсіх выпадковых гледачоў яна была пустой, але толькі не для іх. Вось так гулялі. А цяпер прыйшла чарга таты забаўляць сваю дзетвару. І ён забаўляе. Усе разам скрынцы прыдумалі назву «Куфэрак дзіўных гісторый». Кожны раз загадка, што апынецца ў ім сёння. «Ой, а можна я пачну?» Ціхенька запыталася мама ў сваіх і пацалавала Алесіка, які нібы мілая кацянятка заснуў у яе абдымках. Праўда, стала фантазіраваць, так і не дачакаўшыся адказа, бо ведала. Хто б не пачаў прыдумваць іх казку, яна абавязкова атрымаецца цікавай, добрай і шчырай. Таму што створана сумесна у каханні і пяшчоце. Сярод цудоўных краін, якіх не існуе ні на адной карце свету, але існуюць у нашым уяўленні, ёсць тая, што не падобна да іншых. Тут адбываюцца надзвычайна дзіўныя рэчы. Паверыць у іх не так проста, але калі дазволіць сваёй фантазіі разгуляцца па поўнай, магчыма. Завецца гэтая чароўная краіна на адвароце ей. Не цяжка здагадацца, чаму. Шмат падзей тут адбываецца занадта дзіўна і цалкам наадварот. Жыхары на адвароце завуцца наадварційцамі і ўжо даўно не здзіўляецца таму, што ў іх краіне падлога – гэта столь. Штаны – гэта кофта. Праца – гэта адпачынак, а адпачынак – цяжкі штодзённы клопат. Так уж заведзена, што домікі ў наадвароце ахоўваюць прыгожыя канарэйкі, а злыя сабакі лятаюць з галінкі на галінку і заліваюцца чароўным танюсенькім свістам, такім, які ўтвараюць толькі наадварційскія рыбы, калі ходзяць на лапах па паверхні наадварційскіх рэкаў. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, во закруціла! Што за абракадабра? Быць таго не можа! Ян і Яначка схапіліся за жываты і сталі ў прамым сэнсе іржаць гучней за коней. «Чш, малога абудзіце!» – шыкнуў тата. «У тым і сэнс, каб быць таго не магло. Слухайце, мая чарга выдумляць!» І малыя перасталі хіхікаць. Год у наадвароце складаецца не з 12 месяцаў, як прывыклі мы з вамі, а з 4, але вельмі-вельмі доўгіх. Называюцца яны цудовень ад слова цуд, чарадзеень ад слова чарадзей, прыгожавік ад слова прыгожы і спевавік ад слова спевы. У цудовені незвычайная краіна становіцца неймаверна залатой. Жоўтае лісце то падае з дрэваў на зямлю, ствараючы дзівоснай прыгажосці ўзоры, то лунае над дамамі, нібыта чарада жар птушак. У чарадзеяні наадварційцы сустракаюць Новы год. Гэта час дабра і мараў. Дзеці і іх бацькі ўпрыгожваюць не лясную прыгажуню, як мы з вамі, а вялізную, бліскучую цацку. Чапляюць на яе дзесяткі малюсенькіх свежых пахучых ялінак, водзяць карагоды, трымаючы адзін аднаго за ногі і перамяшчаючыся на руках. Ружавашчокія малышы лепяць снежных бабаў з шакаладнага снегу, гуляюць у шакаладныя снежкі, катаюцца на патэльнях, менавіта яны служаць лядзянкамі ды саначкамі з крутых шакаладных горак. Дарэчы, снег тут рэальна вельмі дзіўны, з белага шакаладу. І ідзе ён так забаўна, знізу ўверх. Ах, як непаўторна прырода на адвароце у прыгожавіку. Мільярды зорачак, вялікіх і не вельмі,
спускаюцца з неба так нізка, што да іх можна дакрануцца. Гэта падобна на брыльянтавы дождж, які спыніўся на хвілінку, каб атрымаць асалоду ад водару распусціўшыхся кветак. Спевавік – месяц музыкі, спеву і весялосці. З даўніх часоў у наадвароце існуе забарона на сум і нуду ў гэтым месяцы. Вы захочацца вам пасумаваць? Нельга ні ў якім разе, чакайце цудовіня ці насумуйцеся ў запас, напрыклад, чарадзейні. Малыя ад здзіўлення паадкрывалі рты. Вось гэта натхненне! Нечакана пачуць такія цікавасці ад тады, ён жа звычайны тэхнар. І чаму ён не працуе казачнікам? Добра, паехалі далей. Слова ўзяла Яначка. У аранжавым доме, дзе замест даху была вясёлка, а замест дзвярэй вялікая ружовая жамчужына, жыла звычайная наадварційская сям'я. Бацька, маці, сын і дачка. Шмат чым яны былі падобныя да нас. Дзеці таксама хадзілі ў школу, вучыліся грамаце, толькі сваёй наадварційскай, асвойвалі замежныя мовы, не французскую ды англійскую, як мы з Яначкам, а мову катоў, птушак, кветак, дажджу, ветру. Яшчэ яны вучыліся граць на музычных інструментах. Хлопчык на кропельках ранішняй расы, назбіраных абавязкова падчас цёплага досвітку. Дзяўчынка на сонечных праменьчыках, нібы струны гітары, нацянутых паміж сцяблінкамі цудоўных наадварційскіх кветак. Ну, з сонечнымі праменьчыкамі то ўсё зразумела, але як гэта граць на кропельках ранішняй расы? Запытаўся ў сястры Ян. Раса гэта ж вада? Калі да кроплі дакранешся пальцам, разлезецца? Яна задуменна пачасала патыліцу і, не прыдумаўшы адказу, паціснула плячыма. Потым, амаль адначасова, малыя сталі перабіраць пальцамі ў паветры, уяўляючы гульню на фартэпіяна. А, прыдумала! Ажывілася мама. Наадварційскія расінкі дастаткова цвёрдыя, іх зусім нельга расціснуць. Яны як каменьчыкі, толькі празрыстыя. А каб зрабіць гэты музычны інструмент, іх змяшчаюць у спецыяльны слойчык з накрыўкай. Трасеш, і кожная расінка выдае свой цудоўны гук. Так і атрымліваецца сапраўдная мелодыя. Вось і даведаліся. Працягваем далей. Бацькі у гэтай наадварційскай сям'і былі добрыя, але вельмі занятыя. З рання да самай ночы яны сядзелі ў сваёй хатняй лабараторыі і спрабавалі стварыць асабісты від лілеяў – лілею шчасця. Кожны, хто дакранецца да яе хоць аднойчы, будзе невымоўна шчаслівым, а ва ўсім і заўсёды. Такая вось праца, задача дзяржаўнай важнасці, паміж іншым. Матулька, я прыдумаў, можна цябе крышачку перапыніць, так трэба, ой, як трэба! І Ян нецярпліва задрыгаў нагамі. Канешне, гэта ж сумесная творчасць. Мне вельмі хочацца дадаць, як выглядае іх панадворак. Ну, месца каля дома, разумееш? Цікава, давай, расказвай хутчэй. Домік нашай наадварційскай сям'і быў вельмі прыгожы. Так, аранжавы, так, вясёлка замест даху, так, жамчужына замест дзвярэй. Але дзеля справядлівасці адзначу, як для наадвароції, краіны, у якой столькі ўсяго дзіўнага і нерэальнага, ён быў нават надта звычайным. Гэй! Занервавалася Яна. Які яшчэ звычайны? Як тваё дык дзіўнае, як маё дык звычайнае, сам ты звычайны. Домік яму мой недаспадобны, ох, жук! Секунда, і малая дакладна ўчапілася брату ў валасы, і той ужо было падрыхтаваўся абараняцца. О, так справа не пойдзе. Скончылася казка. Татачка, разводь байцоў па розных канцах рынга. Усе ідзем спаць. Не, залямантавала маленства, мы больш не будзем сварыцца. І супакоіліся. Вось гэта самакантроль. Малая направіла позірк на Яна, чакаючы, што ён раскажа пра яе домік зараз. Добра, працягнуў хлопец, асцярожна паглядзеўшы на сястру. Гэты аранжавы домік быў незвычайным, а скажам, тыпічным для гэтай краіны, бо тут увогуле не было звычайных дамоў. Але побач з ім знаходзілася тое, што рабіла яго абсалютна асаблівым. Калісьці даўно амаль з ніадкуда тут з'явіўся невядомы расточак, маленькі і слабенькі. Наша наадварційская сям'я берагла яго як зрэнку вока, палівала салодкім малочным кактэйлем, ахоўвала ад шкоднікаў, мармеладных вусняў і жалейных павучкоў, якія то і справа спрабавалі ім паласавіцца. І з часам расточак стаў цудоўным кустом ружаў каралавага колеру, у 100 разоў вышэйшым за сам домік.
Калі на двары станавілася цёмна, кожная ружанька ззяла, нібы зорка ў небе. Ніхто не ведаў, дзе канчаецца раслінка, а здалёк яна нагадвала сапраўдную лесвічку да зораў. Куст было відаць з любой кропкі нашай дзіўнай наадвароці. Яго заўважылі нават жыхары іншых планет. Хоць як жа яны далёка. «Ой!» – піскнула Яначка. «Самае галоўнае забылі! А як усіх нашых казачных герояў клічуць, імёнаў-то няма?» Праўда. І нашыя казачнікі азадачыліся. У дзіўнай краіне і імёны павінны быць дзіўнымі. Вось толькі нічога не прыдумваецца. «А давайце!» – прапанаваў татачка. «Будзем клікаць іх па-нашаму. Бацькоў проста спадар і спадарыня, а дзяцей Міхась ды Зоська». «Файда, так і вырашым!» – згадзілася сям'я. «Як я ўжо казала, – нагадала мама, – спадар і спадарыня былі добрымі, але вельмі занятымі. Кожны дзень, не паспеўшы прачнуцца, яны спяшаліся ў сваю хатнюю лабараторыю працаваць над стварэннем лілеі шчасця, кветачкі, якая зробіць шчаслівым усіх, хто да яе дакранецца. Прызнацца, гэтая справа была зусім няпростай, таму і займала амаль увесь іх час. Нават дзеці раслі самі па сабе. Не-не, у малых усё было: лепшая школка, файнае моднае адзенне, добрая карысная ежа, цікавыя забавы. Але што ўсё гэта у параўнанні з бацькоўскай ласкаю ды увагай? Ці разумелі бацькі і дзеці гэтую простую ісціну? Не. Таму адныя проста працавалі, а другія проста раслі. Побач, ды не побач адначасова. Дарэчы кажучы, лілею шчасця спадар і спадарыня амаль стварылі. І нават дазволілі сваім Міхасю і Зосцы спусціцца ў лабараторыю на яе паглядзець. Знешне нічога незвычайнага. Кветка як кветка. Прыгожая. Цяжка паверыць, што яна можа мець такую сур'ёзную функцыю. Усё, што заставалася, каб скончыць гэтую працу – кантрольныя выпрабоўванні. Яны назначаны на заўтра. А пакуль наша казачная сям'я упершыню за доўгі час сабралася разам у сваім панадворку. Заўтра нас чакае вельмі важны дзень, звярнуўся да сваіх спадар. Адзін толькі невялічкі крок, так, фармальнасць. Спадзяемся, наша лілея шчасця не падвядзе і ўжо заўтра зможа зрабіць шчаслівымі ўсіх, хто аб гэтым марыць. Ну і нас, канешне. А ці ж мы нешчаслівыя? Запыталася Зоська. Амаль, пачулася ў адказ. Вось толькі б, можа, дом пабольш і транспарт пасучасней. Спадар склаў рукі за спіною і ў думках накіраваўся дамоў. За ім, быццам вітаючы ў аблоках, падалася спадарыня. Добра, дзетачкі, да заўтра. Павячэрайце самі і кладзіцеся спаць. Абдымаем. І бацькі зніклі за дзвярыма. А Міхась ды Соська засталіся звонку і доўга яшчэ глядзелі ім услед, між сабой разважаючы, што такое шчасце і ці існуе яно наогул. Ну, да заўтра, дык да заўтра. Тады і раскажам пра тое, што ў Міхайскі выпаў першы малочны зуб, а Зоська лепш за ўсіх у школе выканала эцюд на сонечных праменьчыках. Дзеці клапатліва палілі свой дзівосны куст ружаў каралавага колеру, прыбралі засохлыя галенкі, затым выбралі лепшыя ружанькі і зрэзалі іх у букет. «Занясем букетик бабулечцы Варвары, яна ўзрадуецца. Давай, зараз толькі бацькоў папярэджу». Бабуля Варвара – старэнечка, мілая суседка, такая вясёлая і добрая, такая свая. Дзеці заходзілі да яе амаль кожны вечар, то сваімі поспехамі падзяліцца, то кветак падарыць. Так проста, без усялякай нагоды. Бо так прыемна рабіць гэта для таго, каго шануеш. Бабуліна хатка сапраўдная наадварційская, у форме цукеркі ў бліскучай абгортцы. Побач усімагчымыя цудоўныя дрэвы, вакол якіх лятаюць птушкі-скрыпкі і пяюць свае наадварційскія песенкі. Бабуля Варвара любіць вязаць пірагі са спагетці. Так-так, пірагі ў наадвароце не пякуць у духоўцы, а вяжуць спецыяльнымі чароўнымі пруткамі. А яшчэ бабуля варыць найсмачнейшы ў свеце кампот з тюльпанаў, абавязкова з жоўтых, бо калі зварыць з чырвоных, атрымліваецца зусім не тое. Добры твар, спагадлівыя вочы, цёплая усмешка – усё гэта бабулечка Варвара. Якая там суседка, родная душа. Бывала, Міхась ды Зоська заставаліся ў яе на начлег, бацькі дазвалялі, а бабуля рыхтавала дзецям найцікавейшыя прыгоды. Вось і сёння накарміла, ды прапанавала застацца, каб разам сустрэць досвітак. У наадвароце такія прыгожыя досвіткі. «Мам, а ці можа быць чужы чалавек бліжэй за роднага?» Вярнуўшыся ў рэальнасць, запытала Яначка. «Всяляк бывае.
Адно дакладна, чалавек заўсёды шукае свайго чалавека. І ў нас, і ў наадвароце. Усюды ёсць роднасныя душы. З узростам іх становіцца няшмат, але тыя, што ёсць, даражэй золата, разумееш? А я твоя роднасная душа? Канешне, вы ўсе, і татачка, і Ян, і Алесік. Ну што, можа спаць? Можа скончым нашу дзіўную казку заўтра? Паглядзі на гадзіннік, амаль поўнач. Не, ўжо разам з татам загаласілі малыя. Ты што, на самым цікавым месцы? Ну, як скажаце, тады назад у наадвароцію. Гэтай ноччу бабулі Варвары чамусьці не спалося. Нейкія дрэнныя прачуванні. Яна то сядзе на сваё любімае крэсла, то падыдзе да акенца, з якога добра відаць аранжавы домік Міхася і Зоські. Памятаеце той, што з жамчужынай замест дзверы і вясёлкаю замест даху? Дзеці яшчэ спяць. Зараз, зусім зараз яны прачнуцца і басанож паляцяць на вуліцу, каб усміхнуцца новаму дню. Толькі досвітак не спяшаецца. Вось-вось павінна світаць, а звонку становіцца яшчэ цямней. І гэты вецер, здаецца, ён зваліць з ног кожнага, хто трапіцца яму на шляху. Неўзабаве пачалася такая навальніца, гром, маланка, у вокнах чорна. Ледзь-ледзь бабуліна хатка цукерка не ўзляцела ў паветра. Дзеці прачнуліся ад страшнага грукату. Выходзіць на двор не рызыкнулі. Бушавала ажно некалькі гадзін і раптам сціхла. Разам з бабуляю пабеглі дамоў. Як там спадар і спадарыня, ці ўсё з імі добра? Але ўбачылі страшнае. Іх панадворак разбураны. Дах вясёлка маркотна ляжыць ля парога. Дзверы жамчужына насцеж, а куст найпрыгажэйшых ружаў каралавага колеру засох ды пацьмянеў. Усе ўтрох яны памчаліся ў хатнюю лабараторыю. Дзе бацькі? У адказ цішыня ды поўны разгром. Ні іх, ні лілеі шчасця. Відавочна, чароўная расліна камусьці спатрэбілася. Яе выкралі. Канешне, такая каштоўнасць не лішняя ўсім. Хай яе. Вось толькі разам з ёй злодзей забраў бацькоў. Міхась і Зоська расплакаліся. Цішэй, цішэй, дзетачкі. Бабулечка, каб суцешыць, абняла малых. Я пэўна ведаю, што рабіць, паглядзіце сюды. І паказала на падлогу каля паламанага працоўнага стала. На памятым кавалачку паперы рукою спадара хутка і неакуратна былі напісаны словы «люты ведзьмус». Цяпер зразумела, бяды нарабіў менавіта ён, бязлітасны валадар каралеўства злых ураганаў. Добра, што тата пакінуў падказку. «Бабуля Варвара», хлюпаючы носам запыталася Зоська, «а ці зможам мы выратаваць тату і маму? Ці зможам супрацьстаяць ведзьмусу і яго арміі?» «Зможам, бо каханне надае моц. Да і пойдзем мы на яго не з голымі рукамі. Вы не глядзіце, што я старенькая. Пераможам хітрасцю. Міхаська, хто на адвароце самы-самы разумны?» Малы выцер з твару апошнія слязінкі і з надзеяй адказаў. «Наш галоўны вынаходца Страус Фёдор». «Канешне, мы ўсе добра разумеем, што адолець ураганы сваімі сіламі немагчыма. Таму мы папросім яго спешна вынайсці такое прыстасаванне, якое дапаможа нам быць з ворагам на роўных». Улічваючы, што плана Б не было, наш казачны атрад ратаўнікоў накіраваўся да Фёдара. Дом вынаходцы размяшчаўся на самай ускраіне на адвароце. Ён самотна стаяў у цудоўным грушавым садзе і быў падобны на глобус, які верціцца то адзін, то ў другі бок. Страус Фёдор увесь час вытвараў усялякія дзіўныя штучкі, таму на адварціцы трохі асцерагаліся суседства з ім. Не, разумнік зусім не хацеў нікому нашкодзіць і наадварот спрабаваў стварыць тое, што палегчыць усім жыццё. Але некаторыя яго вынаходкі былі крышачку недапрацаванымі. Вось так і атрымлівалася, што робат, які павінен збіраць трускаўкі на клубнічнай градцы, аб'еўся ягад і пайшоў да хаты, растаптаўшы астатнія па дарозе. Варэнне-варка, якая па задумцы страуса павінна самастойна гатаваць варэнне і закочваць яго ў слоікі, цалкам адмовілася гэта рабіць і цэлымі днямі толькі балбоча з сяброўкамі, цукарніцай і каструляй. А спецыяльная машынка для збору дзіцячых цацак і сама любіць у іх пагуляць. Тым не менш, Фёдор быў упэўнены, што яго лепшае адкрыццё яшчэ наперадзе, і ён абавязкова прыдумае нешта, чым будуць карыстацца ўсе жыхары на адвароце. Бабуля Варвара, Міхась і Зоська адчынілі дзверы глобуснага доміка.
Насустрач ім выбег маленькі робат-шчаня і зусім як сапраўдны пачаў круціць хвосцікам і станавіцца на лапкі. «О, вітаю, даражэнькія!» – убачыў іх Фёдар. «Я вельмі рад вас бачыць. Заходзьце хутчэй, на вуліцы збіраецца навальніца. Дзеці, чуў, што ў вашых бацькоў такі атрымалася стварыць лілею шчасця. Малайцы, здзівілі!» Часу было няшмат, таму госці адразу ж перайшлі ад словаў да справы і расказалі, што здарылася сёння ноччу. Як бязлітасны валадар каралеўства злых ураганаў амаль знішчыў іх аранжавы домік. Як скраў чароўную расліну і спадара са спадарыняй разам з ёй. І як ім зараз патрэбна дапамога, нейкае прыстасаванне, якое дапаможа выцягнуць з бяды родных. Фёдар пачухаў патыліцу, надзеў на дзюбу ружовыя акуляры і сказаў: «Не думаў, што гэта машына калісьці спатрэбіцца і некалькі дзён таму нават хацеў яе выкінуць. Але нешта не дазволіла мне гэтага зрабіць і бачу недарэмна. Мая вынаходка называецца ветралоў. Яна можа злавіць нават самы моцны вецер і ўраган і перапрацаваць у мыльныя бурбалкі». Пасля ён растлумачыў, як ветраловам карыстацца, а сам вярнуўся ў майстэрню ажыццяўляць сваю чарговую ідэю. Калі наша казачная каманда ратаўнікоў выйшла з доміка Фёдара, дождж ліў так моцна, што часам патрэбна было добра прыгледзецца, каб убачыць уласныя рукі. Сябры селі ў лятаючы аўтамабіль вынаходніка, ён дазволіў узяць яго, каб хутчэй дабрацца да каралеўства, і адправіліся ў дарогу. Дарога была вельмі складанай. Лівень хоць плыві. Цемра ніякая лямпа не дапаможа. Бачнасць у прамым сэнсе нуль. Добра, хоць навігатар ёсць, не заблукаюць. Аўтамабіль ляціць на ўсёй хуткасці. Яго моцна хістае з боку ў бок. Ой, як страшна, хоць бы не ўпасці! Адзін толькі момант, і тройца чуе жудасны выбух грому. Бах! Велізарная маланка б'е роўна па іх. На шчасце, жывыя. Малайчына вынаходца. Прадугледзеў у сваім лятаючым аўто спецыяльную антымаланкавую абарону. Вось толькі што з маторам? Чаму з яго ідуць іскры? А, губляем вышыню, трымайцеся! Мёртвая пятля, дапамажыце! Імгненне, і аўтамабіль бразнуўся аб зямлю. Гучна, але на дзіва далікатна, як на салому. А затым паскакаў на спружынках быццам сапраўдны мяч і неўзабаве спыніўся. Ну і Фёдар, дзяку за мяккую пасадку. І аб магчымым падзенні падумаў. Прызямліліся ж? Нават адносна бяспечна. Добра, што не забылі прышпіліцца. Усё, далей пешшу, ісці ўжо недалёка. У злым царстве цёмна і ветрана. На дрэвах даўно ніводнага лісціка. Лысыя галінкі балюча калоцяць нашых смельчакоў ды так, што сінякі яшчэ не зараз пройдуць. Чым бліжэй каралеўскі палац, тым складаней становіцца ісці. Утрымацца на такім ветры амаль немагчыма, але так неабходна. Не проста валачы і ветралоў, цяжкі зараза, цягнуць утраіх. Вунь за дрэвамі ўжо віднеюцца головы ураганаў Ведзьмуса. Колькі іх там, 5 ці 6? Колькі б не было, іх трэба адолець. Як інакш дапамагчы родным? Герояў заўважыў самы чорны з ураганаў. Нясецца проста на іх. Трымайцеся, міленькія, вы зможаце. Каманда спешна прымацавала ветралоў да дрэва, каб той не знясло. Направіла яго ў бок небяспекі і нажала чырвоную кнопку. У гэты момант чароўны апарат роў грамчэй за самага грознага льва. Ён тросся, скрыпеў і гудзеў, усмоктваючы злачынцаў быццам стары пыласос. А калі ў паветры не засталося ніводнай вятрынкі, ветралоў сціх і выпусціў у неба тысячы прыгожых мыльных бурбалак. «Атрымалася! Ура!» – пішчалі ад радасці Міхась і Зоська. Аднак радавацца было занадта рана, бо наперадзе іх чакала сустрэча з бязлітасным Ведзьмусам. На здзіўленне, каля ўвахода ў палац было вельмі ціха. Калі паглядзець уверх, можна было ўбачыць мільярды яркіх зорачак. На хвілінку магло здацца, што ўсё страшнае ў мінулым. Зацішша перад бурай. Бабуля Варвара уцягнула носам свежае начное паветра, а малыя нават паспрабавалі хуценька адшукаць на небе вялікую мядзведзіцу і млечны шлях. Трохі пачакаўшы, ратаўнікі ўвайшлі ў палац, дзе, як выявілася, іх ужо чакаў злы дзень.
Як адважыліся вы, нікчэмныя людзі, прыйсці сюды ў логава зла і жудасці, парушыць мой спакой. Люта прашипеў кароль. Ураган сабраў у сабе ўсю злосць і так моцна дунуў на няпрошаныя госці, што тыя адляцелі на некалькі метраў назад, а бабулечка Варвара нават моцна стукнулася нагой. Распачынаць бессэнсоўны дыялог з ведзьмусам ніхто з траіх не збіраўся, таму яны ўпэўнена направілі ў бок ліхадзея ветралоў. Але не тут-то было. Жахлівы кароль пачарнеў і насупіўся, а затым дунуў яшчэ мацней. Ветралоў кулём пакаціўся па палацы і ударыўся ў сцяну так, што ад яго адляцела нейкая дэталь. «А!» – крычаў злодзей. «Думалі мяне перахітрыць? Што ж вы цяпер скажаце?» І матануў ветралоў яшчэ раз. Так, што ён увогуле ледзь не рассыпаўся. А потым ведзьму з сваімі чорнымі лапішчамі схапіў Зоську і бабулечку Варвару, адчыніў вялізныя дзверы ў канцы калідора і закінуў іх унутр нейкага пакою. Злыдзень запоўніў палац ліўнем і тысячамі маланак. Вострыя кавалкі лёду хаатычна ляталі па холе і драпаліся, нібы разбітае шкло. Але Міхаська не здаваўся. З усяе моц трымаўся на нагах і спрабаваў прабрацца да ветралова. Што ж будзе, калі той зламаўся? Як тады ратаваць родных? У запале бязлітасны ведзьмус пачаў кідацца гарачым вуголлем. Ён шалеў, круціў у паветры дываны, канапы і іншую мэблю. Хлопчык цудам паспяваў адхінацца. «А, вунь, прама на яго ляціць цяжэнная ваза! Сядай хутчэй!» Ух, пранесла, міма. Мамачкі, ваза вальнула роўна ў ветралоў. Ну ўсё, гэта і сапраўды канец. Ад удару ветралоў заскрыпеў, пачаў трасціся і зарычаў. Як шкада, пэўна, даходзіць. Але пачакайце. Праз момант ведзьмус бездапаможна стаў чапляцца за сцяну, не ўтрымаўся і знік унутры цудоўнай машыны, якая выпусціла вонкі тысячы прыгожых мыльных бурбалак. Во шчасце! Цяжэнная ваза не даламала машыну, а цудам уключыла яе. Вакол тут жа стала светла. Нечакана у вокнах нават з'явілася сонейка. Атрымліваецца, вораг пераможаны? «Гэй, ратунку!» – пачуў Міхаська дзесьці ў канцы калідора. Малы пазнаў. Гэта заве на дапамогу яго сям'я. Ведзьмус схаваў іх вунь за тымі вялізнымі дзвярыма. Хвіліначку! І вось яны ўжо абдымаюцца, быццам не бачыліся 100 гадоў. І бабуля Варвара з Зоськаю побач. Як хораша, калі родныя душы блізка. Кепска, што часам, каб зразумець гэта, трэба разлучыцца. Дарэчы, лілеі шчасця больш няма. Не, яе не знішчыў ведзьмус, хоць і вельмі хацеў ёю завалодаць. Проста такую расліну стварыць немагчыма. Ніякая чароўная кветка не дапаможа стаць шчаслівым, пакуль не зразумееш. Ты і так шчаслівы, і тваё шчасце жыве ў тваім сэрцы, думках, усмешках блізкіх кожны дзень. Добра, што спадар са спадарыняй цяпер гэта ведаюць. Усе разам нашы героі вярнуліся дамоў. Што за цуд, паўсюль парадак, нібы і не было ніякай страшэннай навальніцы. Вось аранжавы домік з вясёлкай замест даху і ружовай жамчужынай замест дзверы. Вунь дзівосны куст ружаў каралавага колеру, свеженькі і квітнеючы. А там хатачка-цукерка бабулі Варвары, зусім не пашкоджаная. Птушкі-скрыпкі пяюць свае дзівосныя песенкі. Бабуля вяжа пірагі са спагеці сваімі чароўнымі пруткамі. Зоська грае на сонечных праменьчыках, нацянутых паміж сцяблінкамі цудоўных наадварційскіх кветак. Міхась на кропельках ранішняй расы. Якая прыгожая мелодыя атрымліваецца. Проста нельга пад яе не танчыць. Спадар і спадарыня весела скачуць хто вышэй. У госці завітаў і вядомы нам Фёдар. Ён прынёс з сабою сваё новае адкрыццё – робота для танцаў. Як заўсёды вынаходца крышачку не дапрацаваў, таму мілая вынаходка ўвесь час адтоптвае яму ногі. Ну і хай сабе, і так можна, калі вакол столькі радасных усмешак і шчасця. Добра тое, што добра канчаецца. Вось і ўся наша казка. Ян і Яначка
запляскалі ў далоні. Дзе яшчэ пачуеш такую цікавую абракадабру? Малыя адчынілі свой куфэрак дзіўных гісторый і прадставілі, як кладуць у яго казачку пра цудоўную наадваротсію. Сёння неверагодна незвычайную. А заўтра з імі абавязкова здарыцца новае, не менш захапляльнае, бо створанае сумесна, у каштоўны час, праведзены разам. І куфэрак дзіўных гісторый абавязкова беражліва захавае іх усе у выглядзе цёплых успамінаў дзяцінства.